Гэта адбылося 3,5 дзесяцігоддзя таму. Зараз фота адгалоскі Чарнобыля перавялі ў арт-інсталяцыі. Частка фактаў ад Інстытута мастацтвазнаўства, этнаграфіі і фальклору Акадэміі навук Беларусі. Супрацоўнікі прадставілі знаходкі этнаграфічных экспедыцый, што ладзіліся ў свой час. Кіраваў імі Віктор Шматаў. Его так сильно потрясло это событие, что люди покидали свои деревни, люди покидали свои нажитые дома. И они начинают ходить по этим брошенным домам и собирать этнографию. То есть те традиции и культуры, которые были забыты и оставлены. Владимир Шуба – один з нямногіх, хто змог зрабіць фотаздымкі пасля некалькіх гадоў трагедыі. Ён прыязджаў на месца неаднаразова і паказваў, як праходзілі змены тэрыторыі. Гэта сапраўдная серыя. На выявах неадселеныя людзі, валанцёры, выселеныя вёскі и школа. Я, наверное, первый, который дошел в 1988 году до 4-го блока. Меня заинтересовала пожарная часть, с которой пошла первая шеренга. Тогда 6 человек, которые погибли. Я пришел на эту часть, увидел ребят, которые там работали. Они служили и выполняли свой долг. Тут рэчы тых, хто застаў гэтую трагедыю. Прадстаўлена сапраўдная люлька і ручнік аднаго з дзіцяці, хто быў вымушаны пакінуць хату. На выставе можна ўбачыць фатаграфіі флоры і фауны Палесся пасля трагедыі. Зараз на тэрыторыі запаведніка ладзяцца турыстычныя экскурсіі па зоне адчужэння. Несмотря ни на что, на этой территории продолжают жить животные и развиваться флора и фауна. И уникальность в том, что, несмотря на всю загрязненность этой территории, природа берет свое. И вы можете увидеть вот эти фотографии, но рассказывают о том, что там продолжается жизнь. Пра тое, як жыла Беларусь 35 год пасля Чарнобыля, з якімі цяжкасцямі сутыкнулася і якія напрацоўкі зроблены па пераадоленні наступстваў катастрофы, пра ўсё гэта можна даведацца ў Нацыянальным гістарычным музеі. Праект працуе да 23 мая.